Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Пахвалены Езус Христос, паважаны радыёслухачы, шчыра ўсіх вітаю, як заўсёды ў пятніцу, а гэтай гадзіне спатыкаемся з ксяндзом-канонікам Дмітрыем Пухальскім на праграме «Кодекс кананічнага права». Шчыра вітаю вас, ксяндз Дмітрый, пахвалены Езус Христос. Навекі вечныя, амэн. У мінулых праграмах размаўлялі на тэму сужанства, аб чым сёння пойдзе гаворка? Тэма сужанства вельмі вялікая, сёння будзем працягваць эту тэму. Ось, бо мы ўжо сказалі больш-менш, што такое сужанства, так? Сказалі, якое набываюць, чаму менавіта сакрамент, вось, хто не можа заключыць сакрамент, чаму касцёл таксама прызнае так званае натуральнае сужэнства. І ў гэтай тэме яшчэ вельмі многа розных рэчаў, пра якія важна і трэба казаць, ну і таксама трэба ведаць, і таксама вернікам, як мы кажам, звычайным вернікам. І, можа, сёння хацелася б пачаць гаворку аб перашкодах. Вось, бо, на жаль, існуюць сітуацыі, калі чалавек па той альбо ці іншай прычыне не можа заключыць сужэнства. У мінулай перадачы мы ўжо казалі аб тым, што кандыдаты да сужэнства, тыя, хто хочуць заключыць гэты сакрамент, павінны, па меншай меры, за 3 месяцы перад планаванай датай шлюбу звярнуцца да свайго пробашча, звярнуцца ў парафіяльную канцылярыю, каб пачаць афармляць дакументы, неабходныя дакументы для заключэння сужэнства. Вось, і адной з такіх найбольш важных рэчаў ва ўсім гэтым з'яўляецца так званае кананічнае даследаванне. Вось, альбо пратакол. Такія словы даволі грозныя для нашых людзей. Некаторых кажуць даследаванне, пратакол. Адчуваеш сябе, можа, як у міліцыі, там, у следавацеля нейкага. Вось, але гэта цэлая анкета такая, з якой складаецца пратакол, і ўсе пытанні накіраваны менавіта для таго, каб высветліць, ці чалавек сапраўды не мае перашкодаў, не мае перашкодаў для таго, каб заключыць сужэнства. Вось, бо гэтыя справы, на жаль, можа быць такая сітуацыя, што людзі нават не ведаюць аб тым, што ў іх ёсць пэўныя перашкоды. Аб некаторых могуць здагадвацца, вось, але аб некаторых зусім нічога не ведаць. Мы зараз пра гэта ўсё патрошкі будзем казаць. Вось, поэтому вельмі важна сапраўды вось у гэты час, за 3 месяцы прыйсці да свайго пробашча, бо ад большасці ўсё ж такі перашкод, калі яны існуюць, мясцовы біскуп альбо мясцовы ардынарый мае магчымасць, каб ад гэтых перашкодаў чалавека вызваліць, каб даць адпаведную дыспэнсу альбо адпаведны дазвол. Вось, гэтая справа вельмі важная, але на пачатку хацелася б сказаць о той сітуацыі, калі ніякай дыспэнсы немагчыма. То есть 3 сітуацыі, калі ніхто не можа даць дыспэнсу ад існуючай перашкоды. Да? Першая перашкода – гэта ўжо існуючае сужэнства. Да? То есть, калі чалавек прыходзіць у закрыстую і гаворыць аб тым, што ён некалі быў венчаны, неважна, хацеў ён гэтага, не хацеў. Як часта бывае, кажуць, у савецкія часы бабуля завяла ў закрысты, быў нейкі ксёндз нас павянчаў. Мы не рыхтаваліся, мы нічога не ведалі, мы не хацелі. Вось, але сакрамент быў, вось, тады, на жаль, ніхто не можа даць дыспэнс. То есть сакрамент ёсць, сужэнства трывае, хіба што можа звярнуцца ў касцёльны суд для таго, каб суд прызнаў гэтае сужэнства несапраўдным. Але толькі такая дарога, то есть толькі звяртанне ў касцёльны суд для таго, каб это першае сужэнства магло быць прызнана несапраўдным. Калі ў чалавека ёсць заключанае сужэнства, ніякай размовы быць далей, на жаль, не можа, ніякая чалавечая ўлада не можа даць дыспэнсу ад заключанага сужэнства. Нават калі гэтае сужэнства заключана, не ведаю, у пратэстанцкай царкве, ці у грэка-каталіцкай, ці у праваслаўнай? Тут ёсць розныя аспекты. Вось, можа, яны такія больш спецыялістычныя, але так як пытанне было, то пастараюся на яго адказаць. Найчасцей, канешне, сужэнствы ў нас заключаюцца ў касцёле каталіцкім альбо царкве праваслаўнай. Калі гаворка ідзе пра касцёл, то я ўжо сказаў, калі сужэнства было ў касцёле, па сутнасці адзінай магчымасцю з'яўляецца тое звярнуцца ў касцёльны суд, вось, каб ён прызнаў несапраўднасць першага сужэнства. Калі сужэнства было заключана ў праваслаўнай царкве,
Не важна, ці гэта быў католік, ці гэта быў праваслаўны, бо у жыцці ўсякае можа быць. Напрыклад, чалавек быў праваслаўным, заключаў сужэнства нават з праваслаўным у царкве, сужэнства распалася, а цяпер хоча заключыць сужэнства з католікам. Вось тут ёсць адзін такі нюансік, на які, на жаль, пападаюцца даволі многія. Чаму? Таму што ў праваслаўнай царкве ёсць такое паняцце, як зняцце благаслаўлення з заключанага сужэнства. Вось, часта можа чуць такія рэчы, што ў царкве можна заключаць много раз сакрамент сужэнства. Развенчацца, павенчацца. Развенчацца, павенчацца, так, ну, але таксама новазаключанае сужэнства, то есть можа некалькі раз пры жывым мужы чи пры жывой жонцы некалькі раз заключаць сакрамент сужэнства. Трэба сказаць абсалютна ясна, сакрамент заўсёды адзін. У нас няма тут розніцы паміж касцёлам каталіцкім і царквой праваслаўнай, сакрамент сужэнства заключаецца адзін раз. Вось толькі у праваслаўнай царкве, мы будзем яшчэ пра гэта казаць, для сапраўднасці сакраменту патрэбна не толькі згода бакоў, які ў касцёле, як мы ўчора казалі, мінулай перадачы казалі, але таксама і благаслаўленне святара. То есть святарскае благаслаўленне павінна быць для асоб праваслаўных і наогул таксама для ўсходніх католікаў. Менавіта таму, нотабэне, ёсць такое прадпісанне, што благаслаўленне сужэнстваў адзін з бакоў, якіх з'яўляецца ўсходнім, то есть альбо праваслаўным, альбо ўсходнім католікам, такое сужэнства благаславіць дыякан не можа. Бо ў каталіцкім касцёле таксама дыякан можа благаслаўляць сужэнствы. Вось, і поэтому калі вянчаюцца праваслаўны, напрыклад, з каталічкай, то такое сужэнства благаславіць можа толькі святар, бо мы шануем права таксама ўсходняга боку, вось і таксама павінны аб гэтым заўсёды памятаць. Але вернемся да нашай сітуацыі, да нашага прыкладу, было некалі заключана сужэнства ў царкве. Да? То есть, атрымоўваецца, людзі перасталі жыць разам і атрымалі так званае зняцце благаслаўлення. Ёсць такая працэдура ў праваслаўнай царкве. Вось, таксама мясцовы біскуп, праваслаўны біскуп дае такі дакумент, вось, які называецца зняцце царкоўнага благаслаўлення з заключанага сужэнства. І тады, напрыклад, калі чалавек заключае іншае сужэнства, вось тады ён могуць прыступаць да сакрамента. Гэта ўжо называецца сакрамент, гэта ўжо такое благаслаўленне, нават яно цэлебруецца ў такіх жалобных колерах, як у нас фіялетавы, да? Таму што ўсё ж такі царква таксама разумее, што гэта ненармальная сітуацыя, толькі дае благаслаўленне на жыццё ў сакраментах, вось дае такое благаслаўленне гледзячы на чалавечую слабасць. Вось такая. І калі такая сітуацыя ёсць, тады даволі часта сустракаецца, людзі прыходзяць у касцёл. Кажуць, мы былі павенчаныя, але нас царква развенчала, зняла благаслаўленне. На жаль, мы такой дакумент прыняць не можам. Вось таму што у каталіцкім касцёле навука аб сужэнстве адна, ясная, зразумелая. Да? То есть сужэнства можа быць адно. Толькі калі яно будзе прызнана несапраўдным, толькі тады чалавек мае права заключыць новае сужэнства. Зняцце благаслаўлення для нас, на жаль, нічога не азначае. Чаму? Таму што трывае згода. Таму што сакрамент трывае. Вось, і ў такіх сітуацыях, на жаль, людзі сужэнства заключыць не могуць. Вельмі балюча, калі гэта сітуацыя выходзіць дзень або два перад шлюбам. Была некалькі гадоў назад, былі вялікія непрыемнасці ў людзей, ужо не зусім маладых людзей, якія сапраўды рыхтаваліся да шлюбу, і вельмі залежала на гэтым. Ну і святар па сваёй неўважлівасці, напэўна, сказаў, ну добра, пратакол прыйдзіце, там у чацвер запомніў, у суботу будзе шлюб. Калі прыходзіць у чацвер, ну і так сталася, што на мяне трафілі. А вось, было много слёз, было много просьбаў, ну, але, на жаль, тут не ўлада святара, не таму, што святар такі благі, да, а таму, што сакрамент трывае, і, на жаль, мы нічога не можам зрабіць. Вось, гэта тое, што датычыць сужэнства ў праваслаўнай царкве. Калі ёсць, напрыклад, пратэстанты, з пратэстантамі справа выглядае зусім інакш. Для таго, каб католік мог заключыць сапраўднае сужэнства ў нейкай пратэстанцкай супольнасці, напрыклад, католік хоча жаніцца з пратэстанцкай дзяўчынай. Да? Для гэтага ён павінен да сапраўднасці такога сужэнства атрымаць дыспэнсу ад кананічнай формы, ад ардынарнае месца. То есть, зноў-такі, пішацца просьбы да мясцовага біскупа, да мясцовага ардынарыя. Вось, што ёсць такая сітуацыя, апісваецца. Ёсць. І
і там хрысціяне, і тут хрысціяне, вось, але у іх што? У іх няма вось гэтай кананічнай формы, якая нас забавязвае, там няма святарства, да? І большасць праваслаўных супольнасцяў дзейнічае ўсё ж такі па нормах дзяржаўнага права. Пратэстанцкіх. Перапрашаю, пратэстанцкіх супольнасцяў, так і надзейнічаюць па нормах грамадзянскага права. То есть, калі католік заключыў сужэнства, мы не гаворым пакуль сакрамент, да, у пратэстанцкай супольнасці без дыспенса адпаведна ардынарнай месяцу, тое сужэнства несапраўднае. Поэтому тут няма ніякай праблемы. Ось, там ён спакойна можа заключаць у касцёле новае сужэнства. Калі ж дыспенса была ўдзелена, да, то есть калі, тады, на жаль, сужэнства трывае, і мы зноў-такі нічога не можам зрабіць, акрамя таго, каб звярнуцца ў суд каталіцкага касцёла. Вось гэта як бы першая справа, якая павінна быць вельмі ясна, то есть сужэнства, існуючае сужэнства робіць немагчымым заключэнне сужэнства новага. Ёсць тут адна сітуацыя вельмі выключная, вельмі рэдкая сітуацыя, якую вельмі цяжка даказаць, а менавіта святы айцец можа даць дыспенсу ад заключанага сужэнства, але яшчэ не дапоўненага. Аб чым тут ідзе гаворка? Сужэнства заключаецца ў касцёле праз сакрамент, мы это казалі не адзін раз ужо. Але таксама пасля гэтага здзяйсняецца дапаўненне сужэнства, тое, што мы называем первая брачная ноч, да, то есть калі мужчына і жанчына здзяйсняюць паміж сабой сужэнскі акт. Дык вось, калі была сітуацыя, што сужэнства ў касцёле было заключана, але да сужэнскага акту паміж сужонкамі па нейкай прычыне не дайшло, вось, пасля яны рассталіся, і нехта з іх хоча заключыць новае сужэнства, у такой сітуацыі святы айцец, толькі святы айцец, папа рымскі, ён можа даць дыспенсу такога сужэнства. Былі такія сітуацыі ў Беларусі? У Беларусі я не ведаю. Бо, яшчэ раз паўторюсь, гэта сітуацыя вельмі рэдкая, ну і гэту сітуацыю трэба даказаць. Даказаць вельмі цяжка, то есть тут павінна быць нешта зусім яўнае. Выйшлі з касцёла, пераругаліся, больш не сустракаліся, напрыклад, то есть ужо ніякага вяселля не было, ці яго войска забралі, ці яшчэ ў тюрму пасадзілі, ці што-нибудь, то есть павінна быць вельмі яўнае, бо калі нават ужо адну ноч маладажоны правялі разам, даказаць, што сужэнства было недапоўнена, вельмі цяжка. Вось, поэтому тут эта справа такая, яшчэ раз паўторюсь, вельмі рэдкая, ну, але адзіная магчымасць, якая існуе. Это, вось, калі святы айцец, паўтараю, толькі святы айцец можа даць дыспенсу ад такога сужэнства. Вось, гэта першая сітуацыя, першая перашкода, якая можа існаваць для заключэння сужэнства, вось, ад якой няма ніякай дыспенсы. То есть, калі такая сітуацыя ёсць, на жаль, трэба людзям это расказаць, трэба людзям это, ну, это ўжо больш для святароў кажу, так, не просто, што ідзіце адсюль, вы не можаце, ну, просто аб'ясніць, у чым тут ідзе гаворка. То есть сужэнства ёсць, сужэнства існуе, і можа, калі яны разам не жывуць, можа пастарацца звярнуцца ў касцёльны суд і гэтак далей. Вось, гэта першая сітуацыя, найбольш распаўсюджаная. Другая сітуацыя – гэта хвароба імпатэнцыі, сталая, так званая імпатэнцыя коэунді, то есть калі мужчына альбо жанчына, бо тут з двух бакоў можа быць, проста з'яўляюцца нездольнымі да сужэнскага акта. Вось. Это можа быць хвароба, гэта можа быць нешта іншае, вось, но калі ёсць такая справа, то сужэнства таксама немагчымае. Таму што зноў-такі сужэнскі акт з'яўляецца істотным элементам сужэнства. Вось, адна справа, на чым мы закончылі минулую перадачу, але паўтару, Алена казала, што калі, напрыклад, адзін з бакоў можа не мець дзяцей, адна справа магчы ці не магчы мець дзяцей, а другая справа гэта магчымасць альбо здольнасць, нездольнасць наогул да сужэнскага акту. Вось поэтому это другая перашкода. І трэцяя перашкода зноў-такі сустракаецца вельмі рэдка. Вось, ўсё ж такі людзі да гэта, ну, часамі дадумваюцца, але не заўсёды. Вось, гэта кроўная роднасць. Але якая кроўная роднасць? Забаронена сужэнства поўнасцю ў простай лініі. Это значыць,
я, мама, бабушка, дачка, унучка и так далее. То есть по простой линии понятно, что никому в голову не придет суженство заключать, например, я с мамой не могу заключить суженство, альбо дядуля с унучкой, так само, это натуральное право, так не может быть. Ось. Але так само до 4-й ступени бочной линии, то есть до двоюродных. По сути, до двоюродных, племянник с тетей, например, там где племянница с дядей, брат с сестрой так само, так, гэтыя особы заключить суженство не могут. Это то, что называется касіродство, так, это ситуация, якая робіць суженство немагчымым. То есть вось гэта тры ситуации, якія робяць суженство абсолютно немагчымым, да, то есть ніякай дыспенсы быть не можа. Вось, і сёння яшчэ будзем размаўляць, менавіта говорым пра анулюючыя перашкоды, то есть перашкоды, якія калі б яны існавалі, суженство было заключана, то яно будзе несапраўдным. Вось. Наступная ситуация, як уже казаў, у большасці сітуацый ўсё ж такі ардынарый месца менавіта тым з'яўляецца, які удзяляе дыспенсу ад існуючай перашкоды. Вось, але таксама ёсць сітуацыі, калі дыспенсу можа удзяліць апостальскі пасад, да? Альбо святы айцец. Перадусім гэта сітуацыя святарскага пасвячэння альбо сітуацыя складання вечных манаскіх шлюбаў альбо у жаночай супольнасці, альбо мужчынскай манаскай супольнасці. Вось там называецца папскае права клерыкальнае, вось, але гаворка аб чым ідзе. То есть калі чалавек першае прыняў сакрамент пасвячэння, ужо будучы дыяканам, у ступені дыякана, пасля таксама і прэзбітар, і біскуп, то есть гэта становіцца перашкодай, і чалавек не можа заключыць сужэнства ў такой сітуацыі. Да? Адзіная, зноў-такі, магчымасць, гэта дыспенса, толькі дыспенсу, якую дае святы айцец. Толькі святы айцец, там составляецца цяпер цэлая працэдура, бо, на жаль, здараюцца такія сітуацыі, так, цэлая працэдура апісана праз кангрэгацыю да спраў духавенства, вось, ідзе просьба да святога айца, які дае альбо не дае дыспенсу ад цэлібату. А колькі працягваецца па часе гэтая працэдура? Займае колькі часу? Там горш за ўсё гэта сабраць усе паперы на месцы. Вось я цяпер некалькі такіх працэсаў не з нашай дыяцэзіі праводжу, вось гэта горш за ўсё трэба праслухаць сведкаў, трэба сабраць всю дакументацыю. Калі ўжо пашлеш, то на працягу там пары месяцаў ўжо адказ ад кангрэгацыі спраў духавенства прыйдзе. 10 год? Менш. Цяпер это менш, вось цяпер это как бы намного больш усё так, скажем, налажен этот процесс, бо уже конкретно есть документы, то есть выказ документов, что трэба зрабіць, як запоўніць, каго праслухаць, на якой мове, бо большасць, конечно, трэба на італьянскай мове рабіць, вось, каб там у Ватыкане смаглі это ўсё прачытаць, разгледзець, вось, але гэта зноў-такі працэс, это, непрыемны, як бы там ни было, калі чалавек адыходзіць са святарства, вось, это, звязана з праблемамі, з нейкімі цяжкасцямі, з перажываннямі і гэтак далей, але ўсё гэта магчыма зрабіць. І заўсёды адказ пазітыўны, ці можа атрымаць такое, што будзе адказ ад дыспенсы? Напэўна, можа быць, бо заўсёды дыспенса — гэта ласка. Так, то есть заўсёды ласка, якую удзяляе святы айцец. Конечно, калі тыя сітуацыі, якімі займаецца касцёл, да, калі мы пішам аб тым, што чалавек ужо жаніўся, цывільны нават шлюб узяў грамадзянскі, у яго ёсць дзеці, напрыклад, адзін, другі. Понятна, святы айцец таксама не будзе гэтаму чалавеку чыніць перашкоды, бо калі чалавек просіць аб дыспенсе, это азначае што ён хоча жыць все-таки по-божаму. Да, нешта сталася, можа нават грэх быў. Вот так вот жыццё павярнулася, вось, але цяпер у яго ёсць любімая жанчына, ёсць дзеці, эти дзеці патрабуюць таксама бацькі. Вось, і нармальная сітуацыя, каб святы айцец даў дыспенсу, каб ён мог заключыць сакрамент сужэнства і жыць, як хрысціянін, наколькі это ўжо магчыма. Вось, поэтому, кажу, такіх сітуацый немного, дзякуй Богу, але, на жаль, здараюцца. Вось, поэтому таксама у касцёле існуе гэта працэдура, якая менавіта паклікана на тое, што чалавек можа заключыць сакрамент сужэнства. Вось,
большасць наступных сітуацый, пра якія мы зараз будзем казаць, большасць дыспенса ўдзяляе ўсё-такі ардынары месца, то есть мясцовы біскуп, грубо кажучы, это не заўсёды так, но уже не буду ва ўсе тонкасці ўваходзіць. У мінска-магілёўскай архідыяцэзе заўсёды біскуп, вось. У іншых там ёсць трошкі па-рознаму, вось. І якія гэта перашкоды, пасобныя такія анулюючыя перашкоды, вось, напэўна, якімі варта таксама задумацца. Мужчына перад заканчэннем 16 году жыцця і жанчына перад заканчэннем 14 году жыцця не могуць уступіць у сапраўднае сужэнства. Да? То есть першая перашкода, якая ёсць у сужэнстве, гэта век, узрост. Кодэкс пішаць, мужчына 16 гадоў, дзяўчына 14. Конечно, для нас это мало. Все-таки мы так 14 гадоў дзяўчына зусім дзіця яшчэ. Аб якім сужэнстве тут можна казаць? Вось, ну, але памятаем аб тым, што і на нашых землях много-много сот гадоў таму назад звычаі былі розныя. Ну і таксама кодэкс кананічнага права пішацца не для Беларусі, канкрэтна пішацца для ўсяго касцёла. Ну, на свеце існуюць сітуацыі вельмі розныя. Дык вось гэта граніца, ніжняя граніца, якую ўжо нельга перакрочыць. Да? То есть на месцы ніякі біскуп не можа сказаць, што я дазваляю дзяўчыне 12 гадоў замуж выхадзіць. Альбо хлопцаў там у 15. Да? Поэтому то есть гэта кодэкс дае эту ніжнюю граніцу. Ось, і другі параграф таму гэта канону гаворыць, што канферэнцыя біскупаў мае поўнае права устанавіць большы ўзрост, які патрабуецца для годнай цэлебрацыі сужэнства. Да? То есть павялічыць узрост канферэнцыі біскупаў на месцы можаць, паменшыць не. І натуральна, што ў большасці краін все-таки канферэнцыі біскупаў тут ужо разглядае дзяржаўнае права. Як гаворыць дзяржаўнае права, таксама ў Беларусі, то есть это ўзрост 16 гадоў для абодвух са згоды бацькоў, то есть у пэўных выпадках сужэнства можа заключыць, а наогул 18 гадоў. Да? То есть і такія вось перашкоды. Але не значыць, што калі, напрыклад, яны заключыць шлюб, калі ім будзе 16, што ім будзе несапраўдным. Будзе сапраўдным, вось, таму што кодэкс устанавліваць гэтыя мінімальныя 16-14, вось такія моманты. Вось. Наступнае. Ці добра я разумею, што калі, напрыклад, я так сабе так прыдумала зараз такой прыклад, што калі мне 15 год, майму нарачонаму 16, то я буду пісаць і такую просьбу складаць да нашага меснага ардынарыя, каб ён мне дазволіў заключыць гэтае сужэнства. Так? І яно будзе сапраўдным. А калі, напрыклад, мне ўжо будзе 16 і майму нарачоным таксама будзе 16, то толькі згода бацькоў павінна быць. Так, павінна быць згода бацькоў. А ўжо як 18, то магу нікога не пытаць. Нікаго нічога не пытацца, можна з любімым выязджаць на край света, у лодцы, там, у чым хочаце, на самалёце і гэтак далей. Вось такая справа таксама ёсць. Наступная перашкода, якая таксама сустракаецца, гэта такая, што сужэнства паміж двумя асобамі, адна з якіх была ахрышчана ў каталіцкім касцёле або прынята ў яго, а другая не ахрышчана, з'яўляецца несапраўдным. Да? То есть тут гаворка ідзе аб сужэнстве асобы ахрышчанай з асобай неахрышчанай. Такое немагчыма. Немагчыма без дыспенса ардынарыя. Да, то есть, поэтому мы еще про это будем казать. У нас часцей за ўсё тут уже гаворка ідзе про так званыя змешаныя сужэнствы. У нашым разуменні часцей за ўсё змешана это католік з праваслаўнымі. Так, такі экуменізм практычны, вось, у сем'ях, калі... І часта можна спаткаць. Так, часта можна спаткаць, вось, асабліва, калі яшчэ людзі зусім там у касцёл, царкву не ходзяць, прыязджаеш на нейкае пахаванне, сразу першае, што гавораць, мы святкавалі ўсе святы каталіцкія праваслаўныя. Это самае першае, самае глаўнае, каб Божае нараджэнне і Пасху святкаваць. Вось. Але ўсё ж такі тут. Але калі мы гаворым пра сужэнства каталіка з праваслаўнай, тут трэба памятаць, што две асобы ахрышчаныя. Да, адзін католік, другая праваслаўная, напрыклад, так. Да, ёсць пэўныя нязгоднасці і гэтак далей, таму такое сужэнства, будзем казаць, патрабуецца дазвол біскупа, а не дыспенса. Вось, але вось калі адна асоба не ахрышчаная, то для таго, каб заключыць сужэнства, заключыць сакрамент, павінна быць дыспенса ардынарыя месца. Чаму? Таму што мы ведаем, што ўсё-такі першы сакрамент для кожнага чалавека это хрост. Да? Першы сакрамент это хрост. Чалавек неахрышчаны не можа ні прымаць, ні цэлебраваць іншых сакраментаў.
Тут яшчэ пры гэтай казе гаворыць наогул пра сужэнстве, па-мому, я эту справу яшчэ не казаў, а менавіта аб тым, калі мы заўсёды гаворым, хто цэлебруе сакраменты, да? Хрозат, напэўна, святар, біскуп, бежмыванне біскуп, святарства біскуп, намашчэнне хворых святар, то пытанне, хто цэлебруе сакрамент сужэнства? Як думаеце? Ну, я ўжо чула, што дыякан можа, але там ёсць выключэнні. Святар можа, і біскуп можа, і папа рымскі можа. Праблема ў тым, не праблема, толькі, можа, і прыгажосць у тым, што сакрамент сужэнства цэлебруюць самі маладажоны. Ого. Святар, дыякан ці біскуп толькі іх благаслаўляюць на гэты сакрамент. Бо мы указалі, істотай сакрамента з'яўляецца сужэнская згода, да? Як у кожным сакраменце ёсць формула, да? Пры хросце святар говоріць, там, Янак, я цябе хрышчу, імя Отца і Сына і Духа Святога. То пры сужэнстве гэтыя словы, да, адзін аднаму. Кажуць сужонкі адзін аднаму. І менавіта яны з'яўляюцца распарадчыкамі гэтага сакрамента. Менавіта яны з'яўляюцца тымі, хто удзяляюць гэты сакрамент. Святар тут з'яўляецца толькі сведкай касцёльнай. Больш таго, калі ўжо ўваходзіць, не хачу, можа, занадта цяжкія рэчы казаць, але калі трошкі капнуць глубей у істоту гэтага сакраменту, у дагматыку гэтага сакраменту, то святар тут ажыццяўляе не свой уладу пасвячэння, толькі ўладу кіравання дадзеную біскупам. Тут мы будзем пра гэта казаць. Тут вельмі важна дэлегацыя ад біскупа, ад пробашча, вось, каб змагчы благаславіць гэтае сужэнства. То есть тут вельмі важна аб гэтым памятаць. І таму, калі адна асоба не ахрышчаная, так, то ты не можаш цэлебраваць сакрамент. Ты не можаш не цэлебраваць, ты не можаш прымаць сакрамент, таму што першы сакрамент хросту. Вось менавіта таму сапраўды вось ёсць эта перашкода, і это вельмі важна это памятаць. Вельмі важна это памятаць, каб сапраўды сужэнства не было заключана з асобай неахрышчанай. Нават у савецкія часы, веду цяпер у касцёльных судах справы такіх даволі часта сустракаюцца. Усё-такі святары, можа, часу сапраўды не было часу на адпаведную падрыхтоўку. Ведаеце, была такая сітуацыя, святар недзе прыязджаў, там вінчаў усіх падряд, хто там уже там знаходзіліся ў этой вёсцы. Вось таксама мае бацькі так павінчаліся, там асобай падрыхтоўкі не было. Вось, ну, але былі 80-е годы. Вось, поэтому, але ўсё ж такі пытанне заўсёды было у святара, ну, большасці адна, спадзяюся, ці вы абодва хрышчаныя. Але ў тыя часы хрысцілі не толькі святары, але таксама людзі самі маглі пахрысціць. Поэтому саме ці ахрышчаныя. Ці ахрышчаныя. Бо калі ахрышчаны, неважна дзе, неважна хто, шлюб можа быць, нават калі там праваслаўны ці пратэстант, неважна, але галоўна, каб чалавек быў ахрышчаны. Вось, я паўтараюся, для касцёла гэта вельмі важнае. І вось это вот хрост брама сакраментаў, яна існуе. Наступныя перашкоды, яны трошкі, можа, казачныя перашкоды, трошкі баечныя. Можа нам паказацца такая перашкода, якая сёння, можа, не існуе, але тым не менш, тое, што яна знаходзіцца ў кодексе, значыць, што такія сітуацыі некалі былі. Зачытаю канон 1089. Паміж мужчынам і жанчынай, якая была выкрадзена, або якая па меншай меры утрымлівалася з намерам заключыць з ёй сужэнства, не можа быць заключана сапраўднага сужэнства. Хіба што жанчына пасля вызвалення ад выкрадальніка, якая знаходзіцца ў надзейным і свабодным месцы, згодзіцца дабравольна на гэтае сужэнства. Тут, можа, успамінаецца фільм «Каўказская пленніца». Ну, ці там, як у ўсходніх странах, краінах можа такое быць. Але, як вы ўжо казалі, што кодекс кананічнага права напісаны не толькі для нашай краіны, але для ўсяго свету, то я гэта дапускаю, разумею, і вочы мяне ўжо на лоб не палезлі. Вочы не палезлі, вельмі добра. Ну, але сітуацыя такая можа быць. То есть нехта выкраў, але тут, заўважце, гаворка ідзе пра жанчыну толькі. Можа нехта абрадзіцца, а што з мужчына, калі мужчыну выкрадуць? Канон пра гэта нічога не гаворыць. Напэўна, можа, цяжка сабе прадставіць сітуацыю, калі жанчына выкрадзець мужчыну, будзе недзе яго утрымліваць. Хаця сёння ўсё магчыма, вось, ну, але кодекс пра такую перашкоду не гаворыць, поэтому я думаю, калі з такой сітуацыі нехта прыйдзе да пробашча, конечно, вочы на лоб палезуць, вось, але ён адправіць іх у курыю, а ў курыі мы ўжо будзем разбірацца з той сітуацыі. Вось, да? То есть, аб чым тут ідзе гаворка? Какая перашкода? То есть, жанчыну
выкралі для таго, каб заключыць з ёй сужэнства. Вось, конечно, сапраўднага сужэнства быць не можа, бо няма свабоднай волі, да? То есть яна знаходзіцца ў зняволенні. Але калі яна пасля вызвалення, знаходзячы ўжо свабодна, ніхто яе не прагражае, калі скажа, я ўсё ж такі хачу за яго замуж, да? Ну, тады можа, тады тоже не перашкода. Это заўсёды пытанне, тут можа многа разважаць, наколькі яна свабодна это скажа, то есть, можа, ей там, ведаеце, ножик приставили к горлу, потом выйдешь, скажешь не так, то зарэжу. Всё можа быць. Тут поэтому это... Ну, але я ў практыцы сваёй святарскай ж такога не сустракаў, я думаю, што у нашых рэаліях, у рэаліях беларускіх таксама гэтага быць не можа. Дай Бог. Наступная перашкода яшчэ адна такая, падобная да гэтай. Той, хто, маючы намер заключыць сужэнства з пэўнай асобай, прычыніць смерць сужонку альбо сужонца гэтай асобы, або ўласнаму сужонку або сужонцы, несапраўдна спрабуе заключыць сужэнства. Так? То яшчэ раз, бо незразумела, вельмі шмат такіх слоў. Вельмі шмат. Ну, я вытлумачу, аб чым тут дзе гаворка. То есть, калі ёсць, сустрэліся людзі, можа, не зусім маладыя, мужчына і жанчына. Толькі праблема, у жанчыны ёсць муж. Сёння у нас ніякіх праблем. Ёсць муж, пашлі, развяліся, я перапрашаю, уже так кажу, но але так паступаюць, даволі часта здараецца, развесіся ў дзяржаўнай установе, ў ЗАГСе, ў судзе праблемы сёння няма, захацелі, пашлі, развяліся. Адкуль узялася эта перашкода? Сярэднявечча. Нават не зусім сярэднявечча, можа, нават 18-19 стагоддзя. Разводаў няма. Ось. Людзі полюбілі адзін. Тут прыклад Давіда. Давіда з жонкай Урыя Хітыты, так? Ён што зрабіў Давід? Ён паслаў Урыя на вайну, каб яго там забілі, навошта, каб завалодаць ягонай жонкай. Ось, і гэта перашкода, аб якой гаворыць гэты канон. Да? То есть, хто для таго, каб заключыць сужэнства, тут уже не важна, з мужчынам альбо жанчынай, да? Сам прычыніць смерць свайму сужонку альбо сужонцы, альбо сужонцы сваёй любімай, неважна тут уже што, вось, той заключае сужэнства несапраўдна. Да? То есть нельга заключыць сужэнства. Сённяшняй мовы гаворачы, Давід з жонкай Урыя Хітыты сужэнства кананічнае касцёльна не мог бы заключыць. Чаму? Таму што ён паслаў мужа, то есть Урыю Хітыты паслаў на вайну для таго, каб яго там забілі. Ось, зноў-такі кажу, дзякуй Богу, такая сітуацыя не сустракалася. Я думаю, сёння, можа, няма ў ёй нават патрэбы, як бы гэта не гучала трошкі дзікавата. Вось, ну, бо яшчэ раз паўтаруся, сёння, калі ў каго ёсць нейкія праблемы, можна пайсці заўсёды развесіся ў дзяржаўнай установе і как бы заключыць сужэнства, вось, у касцёльны суд, таксама прызнаць несапраўднасць, это ўжо намнога лягчэй робіцца, вось. Але разам з тым, ўсё ж такі канон такую магчымасць прадугледжвае, вось, і больш таго дыспэнсу такой перашкоды, калі б яна была, зноў-такі дае апостальскі пасад. Тут уже ардынарый немножко не можа даць такую дыспэнсу. Ну, ёсць сітуацыі, пэўную сітуацыю ў жыцці чалавека, якія не заўсёды робяць магчымым заключэнне сакраменту сужэнства. Мы сказалі, што ёсць некаторыя сітуацыі, ад якіх, на жаль, ніхто не можа даць дыспэнсу, то есть вызвалення, бо гэта перашкоды з так званага Божага права, так? Альбо наяўнасць сям'і, уже наяўнасць сужэнства, альбо родная, альбо імпатэнцыя, так? Ёсць таксама, але большасць перашкодаў ўсё ж такі іх можна вырашыць. Сапраўды можна вырашыць, можна ад іх атрымаць дыспэнсу. Вось, і не для таго яны, как бы, існуе дыспэнсу ад касцёля, это вызваленне, каб усіх падрад цяпер вянчаць. Каб ўсё ж такі паказаць, што, можа, гэта сітуацыя, якая заіснавала, яна не зусім нармальная. Так, каб людзі таксама мелі свядомасць, што яны заключаюць сужэнства з пэўнай такой яшчэ дадатковай ласкай. Ўсё ж такі у жыцці альбо іх сужонкаў, да, то есть нешта ў жыцці было такое, што можа у будучым таксама мець нейкія наступствы, поэтому з гэтым трэба быць вельмі уважлівымі, вось. Ну, але ўсё ж такі, дай Божа, каб сужэнства заключалася без перашкодаў і каб жылі доўга і шчасліва ўсё жыццё. Дзякуй вялікі за такую змястоўную размову. Я нагадаю, што як заўсёды у пятніцу спатыкаемся і сустракаемся і размаўляем з ксяндзом-канонікам Дмітрыем Пухальскім у праграме «Кодекс кананічнага права». Пачалі 2 тыдні таму разважаць і разглядаць тэму сужэнства і будзем працягваць гэта надалей.
Дзякуй вялікі, ксёндз Дмітрый, за тое, што прыйшлі да нас у студыю, за гэтую размову. І няхай пан Бог благаславіць вас і ў гэтай вашай такой вельмі адказнай працы, у вельмі адказным служэнні. Дзякуй вялікі за размову. Дзякуй вам, паважаныя радыёслухачы. Нагадаю, што можете задаваць нам пытанні, пісаць да нас у нашыя сацыяльныя сеткі, на нашы афіцыйныя старонкі, а таксама на наш вайбер і на наш скайп. Для мікрафона была Алёна Кот, таксама разам са мною ксёндз Дмітрый Пухальскі. Трымайцеся з Богам, усяго вам найлепшага, пахвалёны Езус Христос. Навеки вечные. Амин. Вы слухали передачу «Кодекс канонічнага права» з ксяндзом Дмітрием Пухальскім.